У Латвії завялі крымінальную справу за пасадкі ў Мінску самалёту Ryanair. Спачатку латвійская паліцыя пачала ведамасную праверку, бо на борце самалёта знаходзіліся двое грамадзян Латвіі. Аднак пазней было прынята рашэнне распачаць крымінальны працэс. Паводле справы прадугледжваецца адказнасць за выкраданне, незаконнае пазбаўленне свабоды і захоп закладнікаў. У аб'ектыве распавядзем пра падзеі дня па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Тут да Святланы Ціхановскай звярталіся мадам прэзідэнт. Ціхановская сустракаецца з найбольш уплывовымі амерыканцамі. Беларусы мусяць атрымаць свабоду. Пытанне Беларусі трывала стаіць у міжнародным парадку дня і асабліва ў Злучаных Штатах. Лукашенко поставить под ружье 500 000 белорусов. Если будет мало, повторяю, сюда будут введены все вооруженные силы Российской Федерации. Інфекцыя распаўсюджваецца з хуткасцю, з якой раней мы ніколі не сутыкаліся. У свеце новыя рэкорды захворвання на коронавірус. А як у нас? Святлана Ціхановская сустрэлася з адной з найбольш уплывовых жанчын-палітыкаў за ўсю гісторыю ЗША. Спатканне з Кандалізай Райс доўжылася 45 хвілін. Падчас сустрэчы мадам прэзідэнт, як звяртаюцца да Ціхановскага ў Амерыцы, і 66-й дзяржсакратар ЗША абмеркавалі спосабы ўзмацнення ціску на рэжым, ды як падтрымаць беларусаў унутры краіны. А таксама, як выбудоўваць адносіны з новымі партнёрамі Аўстраліі, Японіі, Індыі. Падрабязней з месца падзеяў Сергей Падсасонны. Увесь дзень Святлана Ціхановская правяла ў Крамянёвай альбо Сіліконавай даліне. Гэта сустрэчы з праграмістамі, навукоўцамі, а таксама беларусамі, якія працуюць тут. Святлана Ціхановская казала: мы патрабуем вашай дапамогі цяпер і ў новай Беларусі. Таксама гаварылі пра тое, што варта стварыць працоўную групу, якая будзе змяняць Беларусь і рабіць з яе сапраўдную IT-краіну, а не прапаганду, пра якую кажа Александр Лукашенко. І таксама як паправіць тое, што было знішчана цягам апошняга года у IT-сектары Беларуси. Почему в Беларуси силовики убили эту индустрию? Потому что это индустрия молодых людей, которые смотрят, и они себя чувствуют как члены сообщества мирового. И они смотрят на мировые стандарты, на мировую этику. И, конечно же, в старой индустрии люди просто ходят там на работу, в какой-то завод, и возвращаются домой, они живут в узком мире. Это очень важно развивать эту глобальную индустрию Беларуси, потому что вот это, по реальности, это будущее. Пасля сустрэчаў з беларусамі, якія працуюць у Крамянёвай даліне, Святлана Ціхановская накіравалася вось сюды, у Стэнфорд, Стэнфордскі універсітэт. Гэта спадарства адзін з буйнейшых і найбольш вядомых даследчых універсітэтаў прыватных у Злучаных Штатаў. Тут да Святланы Ціхановскай звярталіся мадам прэзідэнт. Таксама ішла гаворка пра тое, якія могуць быць шляхі вырашэння беларускага крызісу. Пытанне Беларусі трывала стаіць у міжнародным парадку дня і асабліва ў Злучаных Штатах, таму што ЗША ўсё яшчэ маюць значны ўплыў у гэтай частцы свету. Я б вельмі не хацеў, каб амерыканцы ці еўрапейцы забыліся на тое, што ідзецца пра важную і надзённую барацьбу за дэмакратыю, якая ўсё яшчэ не закончылася. Пасля гэтай сустрэчы, дзе прамаўляла Святлана Ціхановская, яна накіравалася на вельмі высокую сустрэчу з Кандалізай Райс. Менавіта той самай дзяржсакратаркай ЗША ў 2005-2009 годах. Гэта другая жанчына дзяржсакратар у Злучаных Штатах пасля Мадлен Олбрайт. Мы казалі пра важнасць свабоды, чалавечых каштоўнасцяў, якія усталёўваюцца па ўсім свеце. Мы казалі пра тое, як Злучаныя Штаты адстойваюць і падтрымліваюць людзей, якія змагаюцца за свабоду. Размова сапраўды атрымалася цудоўная. Я падтрымліваю народ Беларусі ў яго спробах нарэшце адстаяць свае правы. Я аднойчы назвала Лукашэнку апошнім дыктатарам Еўропы. І з таго часу прайшло ўжо шмат гадоў. Беларусы мусяць атрымаць свабоду.
Завершила Святлана Тихановская свой визит у Сан-Франциско сустрэчай з беларускай дыяспорай. Гэта такі сталы пункт на мапе падарожжаў Святланы Тихановскай у розныя краіны. Людзі даязджалі з розных штатаў, розных гарадоў, ехалі аўтамі, ляцелі самалётамі, каб сустрэцца са Святланай Тихановскай. Давайте паглядзім, у якой атмасферы ўсё прайшло. Очень удивительная встреча, мы все очень этого ждали. И это настолько приятное ощущение быть очень близко от избранного нами президента. И я очень впечатлен и очень воодушевлен. Вельми удячны, великие дякую. И ганарымся до Луны и обратно. Пришло много людей, все такие радостные, сплоченные. Очень замечательно, что у нас всех одна цель. И я очень рада, что люди, несмотря на то, что мы все, они живем за пределами Беларуси, мы как помогаем, как только можем. Очень рад, что она приехала. Мне показалось, что она довольно толково отвечала на вопросы. И я очень рад, что она встретилась с Байденом. Надеюсь, что США продолжит оказывать поддержку Беларуси. Сустрэча со Святланай Тихановскай завершаная, якая собрала шмат людей и тут у Сан-Франциско. Святлана Тихановская ляціць у Лос-Анджелес. Гэта наступны пункт на мапе ейнага падарожжа ў ЗША. Там гэтае падарожжа завершаецца. Сергей Подсасонны, Белсат, Сан-Франциско. Для обороны союзной державы Беларусь у кароткі прамежак часу готовая поставить под ружье 500 тысяч человек. А калі мало, то увести на нашу территорию усе узброенные силы Российской Федерации, заявил Александр Лукашенко. Але сёння ў гэтым няма необходимости. Ці з'явіцца яна пазней, разбіраўся Ігор Станкевич. Для обороны гэтак званай саюзнай дзяржавы у кароткі прамежак часу Беларусь гатовая паставіць пад ружо 500 тысяч чалавек. Пра гэта на нарадзе з актывам мясцовай вертыкалі заявіў Александр Лукашенко. Если будет мало, повторяю, сюда будут введены все вооруженные силы Российской Федерации. Такого никогда не будет. Но если нужно, мы раздумывать не будем. Пытанне пра размяшчэнне расійскіх базаў на тэрыторыі Беларусі на найвышэйшым узроўні не абмяркоўвалася, сцвярджае Лукашенко. Ваенны эксперт Павел Лузін перакананы ў адваротным. Калі Лукашенко пра гэта ўвесь час кажа, значыць, размовы пра базы вядуцца. Первый адресат Лукашенко – это, собственно, Владимир Путин, Кремль, там, Совет Безопасности, правительство российское, что нет, ребята, мы все еще настаиваем на своем, никакой базы вашей у нас здесь не будет. В Беларуси есть своя элита. И значительная часть этой элиты не хочет и не готова, ложиться под Москву. Цяпер залежнасць Беларусі ад Расіі дасягнула гістарычнага ўзроўню, і Лукашенко змушаны супраціўляцца ціску Крамля, каб захаваць уладу, упэўнены палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Лукашенко такими заявами широкавещальными, ён сярод іншага, калі кажа, што на все готовы, но правда нас не просили, ён хоча рыторыкай змяніць рэальнасць, якой Россия, скажем, наступае, Россия гэта патрабуе, а ён реально адбіваецца. Но ён все-таки при всей ступені залежнасці ён хоча захоўваць сваю ладу. Афіцыйны Менск не звяртаўся да расійскіх уладаў у звязку з магчымасцю размясціць у Беларусі узброеныя сілы Расійскай Федэрацыі, паведаміў прэс-сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў. Ніякіх зваротаў на гэты конт ад Беларусі не было. Вы ведаеце, што гэта магчыма пасля афіцыйнага звароту кіраўніцтва адной краіны да кіраўніцтва іншай краіны. На гэты конт існуюць вызначаныя законам працэдуры, вызначаныя законам паўнамоцтвы. Якіх-небудзь зваротаў ад Беларусі на гэты конт не было. У верасні на тэрыторыі Беларусі маюць адбыцца расійска-беларускія вучэнні Захад-2021. В самым гроне эксперт. У коле экспертаў, якія займаюцца бяспекай ці абаронай, можна пачуць галасы, якія датычацца таго, што Захад-2021 будзе сігналам Расіі пра інтэграцыю ўзброеных сілаў Беларусі і Расіі. Заўсёды гэтыя вучэнні Захад мы разглядаем як элемент дэманстрацыі сілы Расійскай Федэрацыі і яе партнёраў. Тым часам для ўдзелу ў вучэннях у Беларусі ўжо прыбылі першыя эшалоны з расійскімі вайскоўцамі. Ігор Станкевич, Белсат.
Следчы камітэт арыштаваў разліковы рахунак аб'яднання беларускіх прадпрымальнікаў «Перспектыва». Пра гэта паведаміў кіраўнік Анатоль Шумчанка. Грамадскае ж аб'яднанне «Прававая ініцыятыва», што займаецца абаронаю правоў чалавека, цяпер вымушаная абараняць права на працу у судзе. Дакументы на ліквідацыю скіравала Міністэрства юстыцыі. Атрымаў папярэджанне і беларускі хельсінскі камітэт за непададзеныя на патрабаванне Мін'юсту дакументы, якія былі ў апячатаным пасля ператрусу офісе. У выпадку з непрадстаўленнем інфармацыі зараз па гэтым запыце, то у нас не было ніякай тэхнічнай магчымасці яго выканаць. І аб гэтым мы Мін'юст праінфармавалі. Але, на жаль, атрымалі тое, што атрымалі. Пасля двух папярэджанняў Міністэрства юстыцыі мае права распачаць працэдуру ліквідацыі. Абедзве праваабарончыя арганізацыі, аднак, плануюць працягнуць дапамогу грамадзянам, нават калі страцяць свой афіцыйны статус у Беларусі. Працэс знішчэння недзяржаўнага сектару распачаўся ў сярэдзіне ліпеня. Гэтак пад закрыццё трапілі больш за паўсотні грамадскіх арганізацыяў, а суды разглядаюць пазовы аб пазбаўленні рэгістрацыі ў дачыненні 2 дзясяткаў грамадскіх аб'яднанняў. Літва гатовая падняць у еўразвязе пытанне пра новыя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, калі Менск не пачне спрыяць развязанню міграцыйнага крызісу. З гэткім ультыматумам выступіў міністр замежных справаў Літвы Габрыэлюс Ландсбергіс. Гаворка выключна пра абмежаванні ў звязку з заахвочваннем незаконнага перамяшчэння людзей. Факт арганізаванай пераправы мігрантаў з беларускага боку пацвердзіла расследаванне Генпракуратуры Літвы і літоўскіх журналістаў. Літва зазнала імклівы рост нелегальнай міграцыі ад пачатку года. Толькі за апошнія сотні памежнікі спынілі 137 чалавек. Агульная ж колькасць сёлета амаль 3300 мігрантаў. Гэта ў 40 з паловаю разоў больш, чымся за ўвесь мінулы год. Затрыманыя грамадзяне Іраку, Конга, Камеруну, Гвінеі, Ірану, Сірыі ды некаторых іншых краінаў. 2 ліпеня ўрад Літвы абвесціў надзвычайны стан на нацыянальным узроўні. 9 ліпеня пачалося будаўніцтва агароджы на беларуска-літоўскай мяжы. Рэзка ўзнялася колькасць зарэгістраваных выпадкаў каронавірусу ў Беларусі. Колькасць інфікаваных расце ва ўсім свеце. Улады шматлікіх краін рознымі спосабамі заахвочваюць людзей да прышчэпак. Лукашенка сёння на сустрэчы з вертыкальшчыкамі заявіў, што і ў нас створаныя ўсе умовы для вакцынацыі. Умовы, можа, і створаныя, але выбару вакцыну асабліва няма. Таму шмат у каго і няма жадання вакцынавацца. Што адбываецца ў свеце і ў нас пасля 1,5 гадоў жыцця з каронавірусам, распавядзе Уладзімір Старыковіч. Сусветная арганізацыя здароўя паведамляе аб прыросце інфікаваных па ўсім свеце. 540 000 чалавек штодзень цягам мінулага тыдня супраць прыкладна 490 000 за папярэдні аналагічны перыяд. Рэзка вырасла колькасць смяротных выпадкаў, памерлі 69 000 чалавек, што на 21% болей за папярэдні паказнік. Асабліва моцны рост смяротнасці зафіксавалі ў паўночнай і паўднёвай Амерыцы, у паўднёва-ўсходняй Азіі. Інфекцыя распаўсюджваецца з хуткасцю, з якой раней мы ніколі не сутыкаліся. Я баюся, што ёсць рызыка яшчэ хутчэйшага распаўсюджвання дэльта-штаму віруса, і ён можа змяніць сабой усе астатнія варыянты па ўсёй Японіі. Абнавіла сумны антырэкорд і суседняя Расія, дзе пацверджаная колькасць інфікаваных вырасла да 23 564 асобаў за сотні. Памерлі 799 чалавек. У Беларусі, паводле афіцыйнай статыстыкі, за сотні зарэгістраваныя 1184 пацыенты з COVID-19, памерлі ад інфекцыі 10 чалавек. На фоне распаўсюджвання асабліва агрэсіўнага дэльта-штаму каронавіруса ў свеце з'яўляецца тэндэнцыя да грашовага стымулявання вакцынацыі. Так, мэр Нью-Йорку Білл де Блезіо паабяцаў выплачваць $100 з гарадскога бюджэту тым, хто прыйдзе па першую дозу вакцыны. Мы скажем вам дзякуй. Мы вельмі шчаслівыя, што вы вакцынаваліся. Вы самі, вашая сям'я, вашая супольнасць. Вось вам $100 за тое, што зрабілі добрую справу. Паводле Міністэрства аховы здароўя Беларусі першую дозу расійскай вакцыны «Спутнік Ви» ці кітайскай «Вероцел» атрымалі больш за 1 370 000 асобаў. Тым часам вынікі даследавання кампаніяў BioNTech і Pfizer сведчаць, што ўвядзенне трэцяй дозы іх вакцыны праз паўгода пасля другой можа істотна ўзмацніць абарону
вакцыну ад пакуль найбольш агрэсіўнага варыянту каранавіруса. Даследаванні паказалі, што ўзровень антыцелаў, здольных супрацьстаяць дельта-штаму, павялічваецца ў 5 разоў у людзей ад 18 до 55 гадоў пасля трэцяй дозы вакцыны. Калі ж вам ад 65 до 85 гадоў у 11 разоў. На гэтым фоне пра пачатак кампаніі вакцынацыі асобаў старэйшых за 60 гадоў трэцяй дозай вакцыны Pfizer заявіў Ізраіль. На сённяшні дзень застаецца невядомым, ці стануць даступнымі вакцыны заходніх кампаніяў у Беларусі. Уладзімір Старыковіч, Белсат. Кансультацыямі лекараў на платформе Е-здароўе скарысталіся ўжо больш за 4000 чалавек. Прытым, што гэта толькі першыя месяцы працы пляцоўкі. Яна карыстаецца папулярнасцю, бо пацыент можа з любой кропкі свету у зручны для яго час дамовіцца з патрэбным яму спецыялістам. І бясплатна. Такі від кансультацыі прыдаўся б айчыннай сістэме аховы здароўя. Але ўлады тых, хто можа і хоча працаваць, выкарыстоўваючы сучасныя тэхналогіі, звольнілі. Пра працу платформы на карысць здароўя беларусаў Надзея Бельская. Амаль за 2 месяцы свайго існавання новы онлайн-праект Е-здароўе забяспечыў працай каля 60 спецыялістаў. Тем врачам, которые хотят у нас работать, мы всегда очень рады, и мы ждем, чем больше врачам мы можем помочь, тем лучше. Летась нязгодныя з уладамі медыкі, як і тысячы іншых беларусаў, пачалі выходзіць на маршы пратэстаў. У выніку дзясяткі спецыялістаў па ўсёй краіне трапілі ў так званы чорны спіс Міністэрства аховы здароўя. Дактары засталіся без працы, а пацыенты без якасных адмыслоўцаў. Гэта падштурхнула заснавальнікаў праекту Е-здароўе падтрымаць сваіх калегаў. Гэтак і з'явіўся першы ў Беларусі праект тэлемедицины. Онлайн-пляцоўка дасяжная па адрасе okdoc.me і дзее на ўмовах поўнай ананімнасці. Усе спецыялісты ад пачатку праходзяць верыфікацыю. Ад іх патрабуюць дыпломы, рэкамендацыі ад калегаў ды іншыя доказы таго, што чалавек можа ажыццяўляць медычную практыку. Пасля звесткі выдаляюцца і спецыяліст працуе пад нікнеймам. З пацыентамі, якія таксама маюць уласныя нікнеймы, яны камунікуюць праз чат на пляцоўцы. Але важна разумець, папярэджвае Владимир Сверков, займацца паўнавартаснай медычнай дапамогай пакуль не дазваляе юрыдычны статус проекту. Вы получаете совет от человека, который имеет медицинское образование о том, что вы могли бы сделать. Поэтому это не является медицинским заключением, не является основанием для постановки диагноза, не является основанием для того, чтобы следовать этим рекомендациям как терапии. Е-здароўе – дабрачынны праект. Пацыенты робяць ахвяраванні на ўласнае жаданне. Усе сродкі ідуць медыкам, якія працуюць у праекце, а таксама наўпрост медычным спецыялістам, якім патрэбная дапамога. Гэтым займаецца Беларускі фонд медычнай салідарнасці. І хоць цяпер стваральнікі праекту працуюць над яго камерцыялізацыяй, для беларусаў усё застанецца на тых жа умовах. Мы очень хотим через вот эту прямую оплату работы врача создать экосистему, в которой врач в Беларуси не будет бояться, что если его из-за его политических взглядов выгонят, и как у нас обычно угрожают, мы тебя уволим и сделаем так, что тебя нигде больше на работу не возьмут. Вот мы очень хотим, чтобы вот этого нигде больше на работу не возьмут, перестало работать, чтобы любой врач понимал, что он своим умом и талантом может работать себе там на жизнь без особых проблем. Праект увесь час развіваецца. Напрыклад, нядаўна зрабілі і беларускую версію. А цяпер на сайце яшчэ дасяжныя медкарткі, у якіх прапісаныя ўсе медычныя звесткі пацыента. Яны могуць прыдацца на прыёме ў лекара офлайн. Карткі перакладаюцца на 110 моваў, то бок лекар амаль што ў любой кропцы свету зможа без праблемаў прачытаць анамнез на сваёй мове. Бліжэйшым часам шэраг паслуг яшчэ пашырыцца, кажуць стваральнікі праекту. А неўзабаве Е-здароўе выйдзе ў офлайн. Надзея Бельская, Белсат. На Алімпіядзе ў Токіо нечакана для сябе некалькі беларускіх лёгкаатлетак, якія спецыялізуюцца ў забегах на 100-метровую дыстанцыю, даведаліся, што маюць выступіць у новых для іх дысцыплінах – бегчы 400 метраў. Такое прыдумалі беларускія чыноўнікі. Яны забылі 3 спартовак выслаць на допінг-тэсты, пра што лёгкаатлетак не дапусцілі да Алімпіяды. І тады службоўцы прыдумалі, што выступіць за іх могуць іншыя спартоўкі. Калі чыноўнікі кіруюць спортам, то маем вынікі, якія маем. Гэтак за ўсю гісторыю беларускага клубнага футбола горшы вынік быў толькі 20 гадоў таму. Усе беларускія клубы адзін за адным выбылі з еўракубкаў на стадыі другога кваліфікацыйнага раунда лігі канферэнцыяў. Мы папрасілі адмыслоўцаў пракаментаваць гэта.
Возможно, в следующем году у нас все 4 пройдут дальше, и все будет хорошо. Но, скорее всего, это именно идет падение уровня футбола, который вызван всеми вот этими реформами и всем негативом, который к отношению федерации. Да, и, ну, естественно, отсутствием позитива вообще в обществе политической жизни, потому что, ну, все же футболисты люди. Мы очень много связываем успех или плохое выступление наших клубов с Федерацией футбола. Я бы сильно это не связывал. Безусловно, они имеют определенное влияние. Но я считаю, что это задача клуба — добиваться максимальных результатов в Еврокубках и в том числе выстраивать собственные, так скажем, планы развития, локальные, да, в клубах. И я считаю, они на местах, ну, неэффективно сработаны. І апошняя інфармацыя ў выданні. Сёння ва ўсім свеце адзначаюць Дзень сяброўства. Не забудзьцеся павіншаваць тых, з кім вам добра. Увогуле, гэта ідэальная нагода для пятніцы вечара. На гэтым развітваюся са гаспадарствам. Прыемнага вам вечара. Бывайце шчаслівыя.